Шведа, найприкольніший трек і в білорусів. Який головний меседж твоєї пісні Time? Не втрачайте час дарма. І робіть так, щоб всі ваші близькі і люди, які від вас залежать, від вашого емоційного стану і від вашого часу, отримують задоволення від часу, проведеного з вами. I think that probably Occidentalis Karma is a good song, and maybe they like my way to perform just with a lot of spontaneity. Okay, I think. But anyway, I don't want to think about the thing that I'm the favorite. In Italian style, in Italian style is like Occidentalis Karma, but I do that Occidentalis Karma, pa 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 pa, la scimmia nuda balla, pa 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 pa. Thank you so much. Thank you. Нас вельмі падтрымалі, сказалі, гэта вялікая перамога для нас, для нашай культуры, таму мы вельмі шчаслівыя, што гэта адбываецца зараз з намі. Мы спрабуем прагульвацца. Некалькі дзён таму мы былі ў батанічным садзе, адпачывалі. Ну так, гуляем па горадзе. Є у вас час відпочити, поспати? Канешне, часу дастаткова, і гэта круто, што мы можам адпачываць і сумяшчаць гэта з працай. А ви перший раз в Києві чи ні? Не, мы былі шмат разоў, нам вельмі падабаецца тут. I want to use this position to inspire, indigenous kids and non-indigenous kids to, no matter how young you are or where you're from, you always have to follow your dreams. Привіт, Україно, мене звати Айзея. Щасливий бути тут, голосуйте за Австралію номер 3.